Практычная работа нумар 2. Дослед 2. Рэакцыя нейтралізацыі у прысутнасці лакмусу. Абсталяванне і рэактывы, якія выкарыстоўваюцца. Штатыў для прабірак, прабіркі, растворы лакмусу, гідраксіду натрыю, хлоравадародная кіслата. Пры выкананні доследу неабходна прытрымлівацца правіл бяспечных паводзін. У першай прабірцы знаходзіцца раствор гідраксіду натрыю з дададзеным індыкатарам лакмусам. У другой прабірцы хлоравадародная кіслата з дададзеным індыкатарам лакмусам. Прыльём у прабірку з хлоравадароднай кіслатой і дададзеным індыкатарам раствор шчолачы з дададзеным індыкатарам. Прыліваючы, падтрасаем сумесь. Шчолач дадаём да той пары, пакуль афарбоўка раствору не стане такой, як у воднага раствору індыкатару. Складзіце ўраўненне рэакцыі нейтралізацыі. Назавіце соль, якая ўтварылася.